Сардэчна запрашаем на наш экалагічны квіз. Для ўдзелу вам спатрэбіцца адзін лісток для запісу адказаў, каб у канцы праверыць сябе. Не забудзьцеся напісаць на ім назву каманды. Наперадзе вас чакаюць 5 раундаў па 5 пытанняў. За кожны правільны адказ вы атрымліваеце 1 бал. Але ў некаторых заданнях можна атрымаць бонус. Поспехаў усім удзельнікам і удзельніцам. Мы пачынаем. Першы раунд пра прыроду Беларусі. Абярыце правільны адказ з 4 варыянтаў. Першае пытанне. Чаго ў Беларусі больш? Лясоў, рэк, азёр, балот. Другое пытанне. Колькі ў Беларусі пячор? Каля 100, больш за 30, менш за 10 ці адна? Трэцяе пытанне. У Беларусі захавалася шмат балот. Як іх называюць? Мокрымі скарбамі, зялёнымі жамчужынамі, лёгкімі Еўропы, золатам прыроды. А калі напішаш «Чаму?», атрымаеш дадатковы бал. Чацвёртае пытанне. Што ў Беларусі вышэй? Самае высокае дрэва, самая высокая гара, самы высокі будынак ці самы высокі насып? Пятае пытанне. Чым з'яўляецца Мінскае мора? Возерам, разлітай ракой, унутраным морам, вадасховішчам. Пытанні другога раунда будуць пра жывёл, якія жывуць у Беларусі. Падрыхтуйся глядзець і слухаць. У гэтым і наступных раундах пытанні будуць больш складанымі, таму над адказам можна будзе падумаць 1 хвіліну. Першае пытанне. Ты бачыш кавалак фатаграфіі жывёлы, якая дапамагае змагацца са змяненнем клімату, паляпшае якасць вады і ратуе вадаёмы ад перасыхання. Што гэта за жывёла?
Другое пытанне. Гэтыя птушкі настолькі прывязаныя да сваіх гнёздаў, што пасля зімоўкі ў цёплых краінах кожны год вяртаюцца да іх і дабудоўваюць. Вядома, адно з самых старых гнёздаў гэтых птушак, якому было больш за 380 гадоў. Памеры гнёздаў могуць быць большыя за чалавечы рост і важыць як цяжкі матацыкл. Пра якую птушку гаворка? Трэцяе пытанне. Зубры – найбуйнейшыя дзікія быкі Еўропы, якія захаваліся з эпохі мамантаў. Яны не паддаюцца прыручэнню і ледзь не вымерлі, але цяпер добра сябе адчуваюць у Беларусі. А што яны ядуць? Напішы 3 любімыя стравы зуброў. За кожную страву палова бала. Чацвёртае пытанне. Ты бачыш кавалкі фатаграфіі унікальнай жывёлы, якая жыве ў Беларусі. Яна чуе крокі за кіламетры, мае густую поўсць, але ўмее плаваць. У яе настолькі добры зрок, што старажытныя людзі былі ўпэўнены. Гэта жывёла можа бачыць наскрозь. Пятае пытанне. Якія з гэтых жывёл не жывуць у Беларусі? За кожную жывёлу палова бала.
Ну вось мы і дабраліся да трэцяга тура. У ім мы пагаворым пра добрыя, або, як кажуць, зялёныя звычкі, якія дапамагаюць беражліва ставіцца да прыроды і нашай планеты. Першае пытанне. Паглядзі на карцінку. Што нельга выкінуць у гэтыя кантэйнеры? Скурку ад банана, стары сшытак, упакоўку ад шакаладкі, разбітую шклянку. Другое пытанне. Паглядзі на карцінку. Якія з гэтых дзеянняў дапамагаюць больш беражліва ставіцца да прыроды і нашай планеты? За кожную зялёную звычку ты атрымаеш палову бала. Трэцяе пытанне. Які прадмет, зашыфраваны на гэтым малюнку, можа атруціць кавалак зямлі памерам з пакой, забіць як мінімум 2 дрэва, 1000 чарвякоў, 2 кратоў і 1 вожыка? Чацвёртае пытанне. Гэта можа зрабіць і дзіця, і дарослыя. Гэта дапамагае памяншаць колькасць вуглекіслага газу, які награвае нашу планету, а ў гарадах таксама ратуе ад спякоты, лішняга шуму і нават дрэннага настрою. Пра што гаворка? Падказка на фатаграфіі.
Пятае пытанне. Калі ў цябе ёсць гэта, то ты выкідваеш на 11 кілаграмаў пластыка менш кожны год, або дапамагаеш пазбегнуць з'яўлення вось такой кучы. Які прадмет загаданы? А зараз час для чацвёртага раунда. Наступныя 5 пытанняў будуць аб катастрофах і з'явах, якія адбываюцца за забруджванне прыроды ад дзейнасці чалавека. Першае пытанне. З-за гэтага ў Беларусі могуць знікнуць балоты і журавіны, якія на іх растуць. Ёлкі будуць горш расці, ураджаі могуць стаць менш, а пажараў і паводак будзе больш. Якая з'ява можа да гэтага прывесці? Падказка на фота. Другое пытанне. Такія шкодныя для прыроды катастрофы ў Беларусі адбываюцца рэдка, але часам усё ж такі здараюцца. Прыклады на першай і другой фатаграфіі. У свеце такое, на жаль, адбываецца часцей, атручваючы зямлю, мора і жывёл. Як на трэцім і чацвёртым фота. Пра якую катастрофу гаворка? Трэцяе пытанне. Гэта падобна на туман, але не туман. З'яўляецца ў вялікіх гарадах з-за мноства машын, заводаў і дыму ў зацішнае надвор'е. Гэта вельмі шкодна для здароўя людзей, якія жывуць у горадзе. Вось так, напрыклад, гэта выглядала ў Мінску. Што загадана?
Чацвёртае пытанне. На гэтай фатаграфіі не прыгожы закат, а катастрофа для прыроды, якая адбылася ў Беларусі. Такое бывае вясной з-за аднаго дзеяння чалавека. У выніку гіне мноства раслін і жывёл. Напішы, пра якое дзеянне чалавека ідзе гаворка, і атрымай 2 балы. Пятае пытанне. На фота вы бачыце так званы рыжы лес, які знаходзіцца недалёка ад Беларусі. Шмат гадоў таму, пасля таго, як лес стаў такога колеру, яго знішчылі і закапалі. Чым быў небяспечны гэты лес і з-за чаго ён змяніў колер? Ну вось мы і дабраліся да апошняга раўнда. Наперадзе яшчэ 5 пытанняў пра прылады і тэхналогіі зялёнай Беларусі будучыні. Першае пытанне. На фатаграфіі ты бачыш прыладу, якую ўжо можна сустрэць у Беларусі. У яе шмат плюсаў. Яна эканоміць грошы, беражэ планету ад шкодных выкідаў і робіць гарады чысцей. Што гэта за прылада і для чаго яе выкарыстоўваюць? Другое пытанне. На карцінках ты бачыш розныя спосабы здабываць энергію. Якія з іх найбольш бяспечныя для прыроды і чалавека, і іх можна выкарыстоўваць у Беларусі? За кожны правільны варыянт 1 бал.
Трэцяе пытанне. Гарады будучыні павінны быць бяспечныя і камфортныя для ўсіх. Паглядзі на фатаграфіі і напішы, чаго не хапае ў гэтым горадзе. Чацвёртае пытанне. У Беларусі такіх месцаў усяго 2, і там захоўваюць прыроду ў яе натуральным стане і абараняюць ад любога забруджвання. Там нельга паляваць і высякаць лес. У гэтых мясцінах можна сустрэць самых рэдкіх жывёл і расліны Беларусі. Як называюцца такія месцы? Пятае пытанне. Як ты бачыш на фатаграфіях, зараз у Беларусі вельмі шмат смецці і смеццевых палігонаў для яго не хапае. Намалюй адзін знак ці напішы адно слова, якое дапаможа вырашыць гэтую праблему. Віншуем! Гэта былі ўсе пытанні нашага квіза. Цяпер аддай лісток з адказамі таму, хто падлічыць балы, або зрабі гэта самастойна, калі глядзіш відэа на YouTube. А цяпер правільныя адказы. Першы раунд. Адказ на першае пытанне. У Беларусі больш лясоў, чым рэк, азёр і балотаў. Яны пакрываюць каля 40% тэрыторыі краіны. Адказ на другое пытанне. У Беларусі ўсяго адна і вельмі маленькая пячора. У ёй нельга стаць у поўны рост. Яе даўжыня каля 10 метраў. Адказ на трэцяе пытанне. Балоты Беларусі называюць лёгкімі Еўропы за іх унікальную здольнасць паглынаць вуглекіслы газ і выдзяляць кісларод. Адказ на чацвёртае пытанне. Найвышэйшае збудаванне Беларусі, Слонімская тэлевежа, вышэйшая, чым самая высокія гара, дрэва і насыпь. Яе вышыня складае 374 метры.
Адказ на пятае пытанне. Насамрэч, Мінскае мора – гэта заслаўскае вадасховішча, і пры гэтым не самае вялікае. Яно займае другое месца па велічыні. На першым – Вілейскае вадасховішча. Адказы другога раунда. У першым пытанні быў загаданы бабёр. Сваімі плацінамі гэта жывёла дапамагае змагацца са змяненнем клімату і ратуе вадаёмы ад перасыхання. Адказ на другое пытанне. Вялізныя гнёзды ў Беларусі будуюць буслы і добудоўваюць іх, вяртаючыся з зімоўкі. Што ж любяць есці зубры? Сярод любімых страў гэтых вялікіх жывёл трава, кара, лісце і жалуды. Адказ на чацвёртае пытанне. Чуе крокі за кіламетры, мае густое футра, умее плаваць і вельмі добра бачыць рысь. Адказ на пятае пытанне. Браненосец, вярблюд і лама не жывуць у Беларусі, а вот чарапахі і лісы ёсць у нашай краіне. Адказы трэцяга раунда. Адказ на першае пытанне. У гэтыя кантэйнеры нельга выкідваць рэшткі ежы, толькі паперу, метал, пластык і шкло. Шкурку ад банана трэба выкінуць у кантэйнер для біяадходаў. Адказ на другое пытанне. Карыстацца шматразовай сумкай для паходу ў краму, ездзіць на веласіпедзе, а не на машыне, выключаць ваду падчас чысткі зубоў і замяняць усе лямпачкі на энергазберагальныя – добрыя зялёныя звычкі. А купля вялікай колькасці непатрэбнага адзення шкодзіць нашай планеце. Адказ на трэцяе пытанне. Атруціць кавалак зямлі памерам з пакой, забіць як мінімум 2 дрэвы, 1000 чарвякоў, 2 кратоў і 1 вожыка можа звычайная батарэйка, калі яе выкінуць не ў спецыяльны кантэйнер. Адказ на чацвёртае пытанне. Памяншае колькасць вуглекіслага газу, які награвае нашу планету, ратуе ад спёкі ў гарадах, лішняга шуму і нават дрэннага настрою пасадка дрэў. Табе гэта таксама пад сілу. Адказ на пятае пытанне. Такой гары пластыкавых бутэлек не будзе, калі ў цябе ёсць шматразовая бутэлька для вады. Зручны прадмет, які дапамагае не забруджваць планету. Чацвёрты раунд. Правільны адказ на першае пытанне – глобальнае пацяпленне. За яго ў Беларусі могуць знікнуць балоты, елкі будуць горш расці, ураджаі зменшацца, а пажараў стане больш. На фотаздымках у другім пытанні разлівы нафты і нафтапрадуктаў. Калі адбываюцца такія аварыі, гіне мноства жывёл, а ачысціць ваду і зямлю ад забруджвання вельмі складана. Адказ на трэцяе пытанне. На фотаздымку Мінска ты бачыш не туман, а смог, які вельмі шкодны для здароўя. Яны адрозніваюцца тым, што туман – натуральная з'ява, а смог – вынік забруджвання паветра. Адказ на чацвёртае пытанне. На гэтым фотаздымку пажар выкліканы падпальваннем сухой травы. Менавіта гэтае дзеянне, загаданае ў пытанні, прыводзіць да гібелі жывёл і шкодзіць прыродзе. Адказ на пятае пытанне. Руды лес набыў свой колер і стаў небяспечным з-за радыяцыі, якая ўтварылася ў выніку выбуху на Чарнобыльскай атамнай станцыі. Радыяцыя – гэта нябачная энергія, якую выпраменьваюць некаторыя рэчывы. Яна пашкоджвае клеткі, можа прывесці да хвароб і нават забіць. Адказы пятага раунда. Першае пытанне. На гэтым фотаздымку зарадная станцыя для электрамабіляў. Менавіта яны дапамагаюць берагчы планету ад шкодных выкідаў і робяць гарады чысцейшымі. Адказ на другое пытанне. Самыя бяспечныя спосабы здабываць энергію ў Беларусі – сонечныя батарэі і ветрагенератары. Яны не забруджваюць прыроду і працуюць з дапамогай сонечных прамянёў і ветру, якія ніколі не заканчваюцца. Адказ на трэцяе пытанне. На гэтых фотаздымках не хапае пандусаў, спецыяльных нахільных пляцовак, якія дапамагаюць падымацца па прыступках і на высокія бардзюры людзям на калясках. Бо зялёны горад – гэта месца, дзе зручна ўсім. Адказ на чацвёртае пытанне. Месцы, дзе захоўваюць прыроду ў яе натуральным стане і абараняюць ад любога забруджвання, называюцца запаведнікамі. І ў Беларусі іх засталося ўсяго 2 – Бярэзінскі і Палескі. Правільны адказ на апошняе пытанне квіза – перапрацоўка. Менавіта яна дапамагае пазбавіцца ад смеццевых палігонаў або значна іх зменшыць. А абазначаецца перапрацоўка вось такім знакам. Калі ты гуляеш у кампаніі, то зараз абвесцяць пераможцу. Віншуем! Няхай твае веды спатрэбяцца для выратавання планеты і прыроды Беларусі. А калі ты глядзіш гэта відэа на YouTube, адпраўляй сябрам, каб яны таксама сябе праверылі. І падтрымай квіз лайкам. Дзякуй за ўдзел!